в стрим к нам приехали Миколай Статкевич и Владимир Никляев. Я буду сегодня беседовать с людьми в Брестском курьере. Вот уже вроде как все начинается. Мети. Я сказал вам головную мету Белорусского национального конгресса. Вольная, незалежная, паспяховая Беларусь. Добрый день, паважамыя сябры. Сегодня неделя, 12 кастрычніка, у Беларуси 15 гадзін. Вы на канале Народный рэпартёр. Мяне клічуць Сергей Пятрухин, и, як заўжды, мы будем размаўляць пра Беларусь и за Беларусь. Адгукніцеся, калі ласка, як мяне чуваць. Дайте, коли ласка, отворотную сувязь. Я думаю, что все нормально. Проверю на своим гаджете. Ну, гаджет мне кажет, что все добро. Коли так, то мы пачнем. Месяц пройшоў з таго часу, як Лукашенко выкінуў па-за межы Беларусі партію палітзняволеных, сярод якіх быў Микола Статкевич. Але здарылася так, што Миколай Викторович паламаў сцэнар Лукашенко і зрабіў так, што
застаўся у Беларусі. І гэта вельмі важная рэч. І сёння мы пагаворым пра тое, якія наступствы гэта у добрым сэнсе можа за сабой пацягнуць, і чаму пра гэта маўчаць усе тыя, хто мае дачыненне да гэтай здзелкі. ЗША, Еўразвяз і нашы дэмакратычныя сілы. Учынак выбітны, але ён застаўся і застаецца па-за інфармацыйнай павесткай. Беларускія незалежныя СМІ абыходзяць яго увагай. Спачатку нешта там папосцілі, парэпосцілі, як Мікалай Віктарович сядзеў на мяжы. Што будзе, што там сказаў Лукашенка. Вось, і все, маўчок. А вось сварка паміж мужам і жонкай у Амерыцы запоўніла все эфіры і тэлеграм-каналы. Падключылі ўсіх экспертаў, нават Халезіна і Класкоўскага, што ўвогуле не ўкладаецца ў меня ў галаве. Падключылі блогераў з інфаэкскорта Франака і легендарную актывістку Юлію Міцкевіч, якая запуліла пулю за тое, што палітвязні нібыта маргіналы, і пачало бурліць у гэтым асяродку. Хаця гэта яна, на мой погляд, зрабіла ненаўмысна. Гэта была мэта Белсата, яна проста трапіла у нужную ноту Белсата. Вось. Карацей, забілі інфасмеццем усю інфапрастору. Франак на сваім месцы задае танальнасць. Адныя разганяюць пра неадэкватнасць Хуана Гарсія. Вось, другія рэкламуюць лукашэнкаўскі аўтапрам і вельмі сумнеўнага з крымінальнай кропкі гледжання перавозчыка Атласа. Ніхто, амаль ніхто, апроч некаторых людзей з Фейсбука, якіх я чытаю, ніякія СМІ, ніякія штатныя палітолагі не паспрабавалі адказаць на вельмі вострае і вельмі важнае для ўсіх нас, беларусаў, змагароў, пытанне. А што цяпер вось у дадзенай сітуацыі рабіць з Мікалаем Віктаровичам Статкевічам? Вы, калі маеце думкі на гэты конт, пішыце, калі ласка, іх у каментарах. Мікалая Віктаровича проста прыбралі з павесткі дня. Усі. Гэта заўважна. Кідаюцца ў вочы, і вельмі важна, я лічу сваім доўгам, не замаўчаць гэтае пытанне, і буду намагацца гэта зрабіць. Таму што гэта архіважна і можа спрацаваць на карысць беларусам, на карысць нашай перамогі. Ну, а цяпер давайте паспрабуем паставіць сябе на месца ўсіх трох удзельнікаў гэтага працэсу. Заходніх партнёраў, Лукашенка і офіснай апазіцыі. Для у іх усіх атрымоўваецца, што пасля свайго ўчынку Мікалай Статкевіч стаўся нязручны для ўсіх трох бакоў. Як глыбокая заноза ў пальцы, якая баліць, ноіць, але калі яе ў час не выцягнуць, яна сама выйдзе разам з гноем. У рэжыма Лукашэнкі была ідэальная гуманітарная схема. Лукашенко, які з вялікай цяжкасцю нарэшце наладзіў кантакт з еўрапейцамі і амерыканцамі для паслаблення санкцый, прапанаваў непрыстойным еўралабістам адкат, а для прыгожай карцінкі партыю палітзняволеных для абмену, і ўсё ж выдатна працавала. Кідаеш нягодных у вязніцы, потым выкідваеш іх з краіны, матывуеш гэта гуманітарным дыалогам з Еўразвязам і Злучанымі Штатамі Амерыкі, атрымліваеш абяцаныя паслабленні і папутна зачышчаеш свой калгас
ад змагароў. І ўнутры краіны цішыня і турэмны парадак. І тут Миколай Викторович со своим учинком, со своей отмовой. Я думаю, что ці-то гэта прынцыповасць Миколы, тому что я ведаю яго зусім крыху, але ведаю, что ён чалавек прынцыповы, адважны, смелы. Но я таксама ведаю, что ён і вельмі разумны, і магчыма, ён усё гэта добра прадумаў, і гэты яго учынак проста працоўны варыянт для зрыву гэтай сделки. Ну, я не юрыст, но падкажыце мне, паважаныя юрысты, я дакладна разумею, што зараз у Статкевіча наогуле няма ніякага правовага статуса. Раней ён быў вязнем, у яго быў тэрмін 15 гадоў. Калі б ён перайшоў мяжу, то ён бы стаў бы гвалтоўна выдвараны. Але ён не перайшоў мяжу, ён вярнуўся, і тады хто ён цяпер? Ён і не пасаджаны, але ён не прызнаны вызваленым. Памілаванне ён падпісаў, і ў тым жа потокі ён не мае дакумента па зняццю прысуда, ён яго не атрымаў. У тэорыі Лукашенка не можа яго пасадзіць зноўку, бо гэтым дзеяннем ён канчаткова сарве гуманітарную здзелку, якая на дадзены момант завершонай не з'яўляецца. Але і афіцыйна яго Лукашенка вызваліць не можа, каб ён вольна перамяшчаўся па Беларусі. Я уявіў себе гэтую карціну, што ідзе Миколай Викторович па Менску вось зараз, сёння, напрыклад. І як на гэта рэагуюць людзі, і цікава, колькі б чалавек падышло да яго і працянула руку для прывітання. Ну, я нікога не асуджаю, я быў у падобнай сітуацыі. Уж если ко мне ніхто не падыходзіў паздароўкацца лішні раз, то вось. І у гэтай сітуацыі Миколай Викторович выглядае вельмі цікава, і сітуацыя вельмі цікавая. На мой погляд, Статкевич нахіліў усіх. І рэжым Лукашенка, і Злучаныя Штаты, і Еўразвяз, ну і, конечно, усю нашу апазіцыю, і ніводзін з гэтых бокаў не хоча гэты касяк разруліваць. Што тычыцца рэжыма у кантэксце гэтага касяка? Ён баіцца стварыць прэтэндэнт вольнага палітвязня. Тым больш ён баіцца пакінуць на волі аднаго з лідараў пратэснага руху ўнутры краіны, які фактычна можа стаць альтэрнатывай беглай уцекачовай апазіцыі. Лукашенко баіцца ланцуговай рэакцыі. Лукашенко баіцца, што ўсе наступныя вызвалення а-ля выдварэнне могуць сарвацца. І прыклад Статкевіча стане пунктам апоры для ўсіх вальнадумцаў, хто знаходзіцца ў Рэспубліцы Беларусь. Учынак Статкевіча – гэта удар па гуманітарным іміджы рэжыму, і Лукашенка зараз не кантралюе сітуацыю ў гэтай хвалі. Ну, вы можете мець іншае меркаванне, і я з задавальненнем пачытаю яго у каментарах, калі вы, канешне, яго аставіце, а аставляць каментарыі, ставіць лайки я вас заклікаю. Гэта для мяне самае важнае, самае ценнае, таму што гэта прасоўвае мой канал у алгарытмах YouTube, і маё слова, тое, што я кажу, можа пачуць больш людзей. Таму удзячны вам за лайки і каментары. Зараз паўсюль. І атрымоўваецца, што цяпер для Лукашэнкі прасцей трымаць Статкевіча ў гэтым незразумелым падвешаным статусе,
дзесьці на лёгкай зоне, і Лукашэнкі лепей перадаць гэтую справу амерыканцам, типа разбірайцесь вы з гэтым самі, чым самому узаконіць яму свабоду. Мне ўсё ж таки падаецца, што калі яго вызвалілі, то ён павінен быць вольным і свабодным. Але калі гэтым займуцца амерыканцы, а не ён, то, канешне, будзе такая ілюзія для Лукашэнкі, што ён нібыта кіруе гэтай сітуацыяй, кіруе гэтымі памілаваннямі. Што тычыцца Запада, Запад баіцца, што збой па гэтай здзелцы у іх гуманітарнай схеме сарве наступнае вызваленне, бо гэтыя здзелкі па вызваленні зняволеных і так рэдкі дыпламатычны поспех Захада ў накірунку Беларусі, а без вызвалення Статкевіча здзелка не з'яўляецца скончанай, і дадзеная сітуацыя можа быць выкарыстана як Захадам, які можа сказаць Лукашэнку: ну, слухай, раз Статкевіч не пакінуў Беларусь, значыць, нашы дамоўленасці не маюць сілы. Значыць, у нас няма неабходнасці адказваць па сваіх абавязательствах. Ну і рэжым таксама можа выкарыстаць тое самае. Лукашенко можа абгрунтаваць сваю пазіцыю, он скажа: ну, паслухайце, я яго вызваліў, ён вярнуўся. Гэта цяпер не маі праблемы. Вось, рабіце з ім што хочаце, хаціце, прыязджайце, угаворвайце яго, забірайце. Вось, і прызнанне факта таго, што палітвязень адмовіўся выехаць і цяпер знаходзіцца па факце па-за прававым полем, гэта афіцыйны правал і па рэпутацыі пасрэднікаў, па рэпутацыі США, якія выбілі перадачу людзей, а зараз яны маюць цэлую кучу праблем. Первая праблема – гэта трэба тлумачыць, чаму ў спісе вызваленых няма Статкевіча, які зноўку можа быць пасаджаны. Другая праблема заключаецца ў тым, што Захаду давядзецца пераглядзець усю працэдуру гуманітарнага вызвалення і патрабаваць ад Лукашэнкі дадатковых гарантый па забеспячэнні бяспекі і недатыкальнасці людзей, якія хочуць застацца ў Беларусі. І менавіта людзей, а не аднаго Статкевіча, бо дадзены прыклад можа даць некантралюемую ланцужковую рэакцыю адмоваў прымусова дэпартавацца. Людзі скажуць: не, мы не хочам. І трэцяя праблема. Для кантролю за дадзенай сітуацыяй Злучаныя Штаты Амерыкі і ЕС ім неабходна стварыць міжнародную камісію на базе міжнародных інстытуцый АБСЕ і Камітэта па правах чалавека ААН з удзелам праваабарончых арганізацый па сітуацыі з адмаўленцамі. Гэта таксама вялікі кавал працы. І чацвёртае, апошняе у маім спісе, неабходнасць пастаяннай прысутнасці ОРБ прадстаўнікоў дадзенай місіі, якія будуць маніторыць сітуацыю са Статкевічам і фіксаваць усе парушэнні, правапарушэнні. Што тычыцца офіса і НАУ плюс кампанія. Яны баяцца, што учынак Статкевіча разбурыць іх мадэль уяўнага поспеху і пакажа, што яны увогуле не маюць аніякага дачынення да гэтых працэсаў і ніяк гэты працэс не кантралююць. А значыць, у дэмсілаў ёсць два варыянты. Набрацца адвагі, мужнасці, смеласці, чаго заўгодна, з адрэналінам і рэалізаваць кейс Статкевіча на высокім дыпламатычным узроўні і папутна зарабіць на гэтым палітычныя ачкі. Але мне падаецца, што гэтага не адбудзецца, таму што кейс Статкевіча не быў агучаны на першым еўрапейскім форуме за свабоду і дэмакратыю ў Італіі. Святлана Георгіевна Ціхановская просто помолчала. Польские слова залетают иногда. Другі варыянт, больш прывычны і падыходзячы для нас, беларусаў, для дзеянняў нашых як і лукашысцкіх структур, так і дэмакратычных, гэта прамаўчаць і пакінуць сітуацыю на самацёк. Паралельна прыцягваючы розных фрыкаў, каб яны высмейвалі
дарэчы, бачыў у каментарах ужо аднаго такога, учынак Статкевіча абвяшчаць яго неадэкватным або нават вар'ятам. Паўтарусь, што зараз абсалютна ўсім без выключэння выгадна зліць Статкевіча і США з Еўропай, і рэжыму Лукашенка, і нашым дэм-сілам. Лепш за ўсё замяць гэты выпадак і рабіць выгляд, што нічога не адбылося. Але гэта адбылося. Але Статкевіч гэта зрабіў. Адмахнуцца ад гэтага факта немагчыма. Ну, а вось замуліць яго, ну, гэта ўжо залежыць ад дэмакратычных сіл і ад, ну, няхай у нейкай ступені ад мяне. Я усіх вітаю, шаноўнае спадарства. Нагадваю вам, што сёння наша праграма прысвечана Мікалаю Статкевічу, выбітнаму беларусу, збольшага сітуацыі, у якую ён паставіў, выражаясь словам Лукашенка, нахіліў і Злучаныя Штаты Амерыкі, і рэжым, і дэмакратычныя сілы, і як з гэтай сітуацыі выхадзіць. Тут ніжэй будуць канкрэтныя парады, не парады, алгарытмы дзеянняў, што рабіць далей. Як будзе развівацца сітуацыя са Статкевічам надалей? На мой погляд, што, па-першае, лагічна, што да таго часу, пакуль канчаткова не вырашыцца пытанне з яго выдварэннем, Статкевіча будуць утрымліваць на лёгкім рэжыме, у адносна прыстойным месцы, з нармальным харчаваннем і з наяўнасцю паслабленняў. Ён не будзе сядзець, як ён сядзеў у глыбокім. Да таго моманту, пакуль, это другое, не вырашыцца дадзенае пытанне, Лукашенка не пасадзіць яго назад з-за страху сарваць як бягучую, так і усе наступныя, якія маюць быць, здзелкі. Лукашенка не гатовы ў адзін міг разбурыць сваю схему, ведаючы, колькі сіл і рэсурсаў каштавала яму наладзіць гэты дыялог. Трэцяе, будзе серыя раундаў закулісных перамоў паміж амерыканцамі і рэжымам пераканаць Міхаіла Віктаравіча. Ну, Міхаіл Віктаравіч, пакіньце, калі ласка, Беларусь. Таму існуе верагоднасць вельмі высокая. Паездкі міжнародных дыпламатычных місій, думаю, што і Марыну Адамовіч таксама туды могуць узяць, каб яны размаўлялі, пераконвалі Статкевіча уехаць. І існуе, у-чацвёртых, верагоднасць таго, што існуе. Можа Мікалай Віктаравіч згадзіцца і выехаць. Але, на мой погляд, гэты шанец, гэта верагоднасць вельмі нізкая. І таму існуюць два варыянты. Таксама на суб'ектыўны погляд. Калі кейс Статкевіча не рэалізуюць, ён сядзе. Калі рэалізуюць, Статкевіча вызваляць афіцыйна і пакінуць у РБ. Ну, я паўтарусь, я не ўяўляю, да чаго гэта можа прывесці, бо гэты варыянт адносна прымальны і для Злучаных Штатаў Амерыкі, для ЕС, але ён непрымальны, ён кашмарны для рэжыму, і ён кашмарны для офіса і НАУ з кампаніяй. Таму што гэта прэцэдэнт вольных палітвязняў і тым больш аднаго з самых выбітных лідараў, якія засталіся ў краіне на волі. Жывы сімвал пратэстаў Мікалай Віктаравіч Статкевіч асуджаны на безумны тэрмін, цяпер на волі і ходзіць па Менску или па іншым гарадам, неістотна. І гэта рэальны прыклад таго, як можна зламаць сістэму, як можна зламаць схему і прапанаваць сваю сістэму і сваю схему. Гэта прыклад таго, што адзін
у полі воін. Гэта прыклад таго, што Михаил Викторович, выскачыўшы, выйдзя на волю на вельмі кароткі ўчынак, зрабіў, на мой погляд, значна больш, чым уся беларуская апазіцыя ў выгнанні за 5 гадоў. Маё суб'ектыўнае меркаванне. І што, оказывается, а так можна было отседзець, а потом под гарантыяй ЗША і Еўразвяза застацца недатыкальным на радзіме, замест таго, каб выдварацца і свабодна, адносна свабодна жыць на роднай землі, і тым самым паказаць астатнім, што свабода для ўсіх нас унутры краіны магчымая. Магчымая, калі гэта спрацуе, а гэта павінна спрацаваць, если выконваць законы. Как Лукашенко ж любіць казаць, у нас все по закону. Вось. І тогда у нас будзе пытанне, только што мы тут робім у эміграцыі? Паехалі домой под гаранцыі США і Еўразвяза. І вось менавіта гэта дзеянне пераносіць цэнтр сілы назад у Беларусь. Раней што усе рабілі пасля адсідкі? Или калі даведваліся, што на іх заведзена справа? У тым ліку ваш покорны слуга. Правильно, уцякалі, разумеючы, што только у эміграцыі можна быць у бяспецы і працягваць барацьбу, улівацца ў апазіцыйны рух, а далей расчараванне ў пратэсце, гледзячы, які балаган адбываецца ў шэрагах апазіцыі, і далее ўжо барьба за выжыванне, таму што нічога не адбываецца. Што будзе? Разгледзім варыянт, калі Статкевіча пакінуць на свабодзе. Беларусы убачаць, што можна не з'язджаць і можна не здавацца. З'явяцца пачаткі стварэння рэальнай альтэрнатывы насупраць офісу і наўскампаніі, але ўжо непасрэдна у Беларусі, унутры краіны. Статкевіч, знаходзячыся пад гарантыямі міжнароднай абароны, можа стаць пунктам прыцягнення для беларусаў. Паступова, асцярожна вакол яго пачнуць гуртавацца, кааперавацца людзі. Гэта непазбежна. І цяпер самая важная частка, это ведаеце як. Прапаноўвай, предлагай. Што трэба зрабіць, каб кейс Статкевіча спрацаваў? Я тут падкрэсліваю, што трэба зрабіць апазіцыі, то бок тым, хто абвесціў і абвяшчае сябе прадстаўнікамі беларускага народа і кажа, што мы тут змагаемся кожны дзень, працягваем барацьбу. Задача апазіцыі зрабіць з гэтага выпадку доўгатэрміновую палітычную кропку ціску і спыняць любыя спробы заглушыць або забыць дадзены інцыдэнт, чаго зараз не робяць абсалютна ні адно незалежнае СМІ. Трэба задакументаваць і зафіксаваць падзею. Што адбылося, як, калі, дзе, пры якіх абставінах ён адмовіўся выехаць. Офіс павінен, як афіцыйны орган, заявіць: Статкевіч у спісе вызваленых, але адмовіўся ад выезду, і мы патрабуем прызнаць ягоны новы статус. Грамадзянін Рэспублікі Беларусь вызвалены па гуманітарнай ініцыятыве без абавязательства выезду, з захаваннем грамадзянскіх правоў і магчымасцю заставацца ў Рэспубліцы Беларусь. Как вам? По-моему, вельмі слушная заява, і калі яе зробіць Святлана Ціхановская, гэта будзе вельмі дарэчы. Як вы лічыце? Пішыце, калі ласка, у каментарах. Другое, нават уже і трэцяе. Пакуль не прызнаюць статус, гэта пагроза не толькі Статкевічу, але і легітымнасці ўсіх здзелак. На падставе дадзенай рэзалюцыі усе выдвароныя без пашпартоў беларусы таксама могуць атрымаць асаблівы статус
для паскоранай легалізацыі ў іншых краінах. Тэма Статкевіча павінна прысутнічаць у штодзённай павесцы СМІ. Неабходна дамовіцца з амерыканцамі, каб яны прывязалі сітуацыю са Статкевічам як неад'емную частку ў гуманітарнай здзелкі Злучаных Штатаў Амерыкі і Беларусі. Што без афіцыйнага статусу Статкевіча здзелка не завершаная. Калі яго пасадзяць, то рэжым зрывае абавязательствы. Калі сітуацыю са Статкевічам пусцяць на самацёк або паспрабуюць забыць, то гэта удар па рэпутацыі пасрэднікаў Злучаных Штатаў Амерыкі, ЕС і Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Выпадак са Статкевічам – гэта тэст на вошы для ўсіх удзельнікаў. Трэба звязацца ў МЗС США і ЕС, Камітэт ААН па правах чалавека, звярнуцца апазіцыі ДМ-сілам. Трэба звярнуцца ў МЗС США і Еўразвяза, Камітэт ААН па правах чалавека, да еўрадэпутатаў па Беларусі з прэтэнзіяй. Вы гарантавалі здзелку. Дзе рэакцыя на адмову Статкевіча? Забяспечце яму бяспеку. Уключыць кейс Статкевіча ў павестку Еўрапарламента. Разгарнуць кампанію падтрымкі ад беларускіх дыяспар. Напрамую задаць пытанні Ціхановскай і яе камандзе. Што вы робіце, каб вырашыць пытанне са Статкевічам? І чаму няма аніякіх рухаў? Трэба падрыхтавацца да любога развіцця падзей. Калі яго паўторна пасадзяць, напрыклад, то трэба патрабаваць ад ЗША і Еўразвяза, чаму яны не прадставілі гаранты. Яны ж зрабілі здзелку. Здзелка без гарантый. Калі пакінуць пад наглядам УРБ, то трэба патрабаваць прызнання ягонага статусу. Калі вывезуць сілай або пад ціскам, раскручваць тэму прымусовай эвакуацыі і гэтак далей. Паважаныя сябры, кейс Статкевіча – гэта унікальны прэцэдэнт, магчымасць вярнуць павестку ўнутр Беларусі, удар па лукашызму і магчымасць офісу НАУ нарэшце рэабілітавацца перад беларусамі. Яны могуць гэта зрабіць, калі захочуць. Трэба быць поўным прафанам, каб упусціць магчымасць рэалізаваць гэты кейс. Калі, канешне, нехта не ставіць мэту зліць пратэсны рух, который, на мой погляд, суб'ектыўны, даўным-даўно зліт. Проста, што дзякуючы некаторым асобкам, спадзяюся, што і мяне нешта яшчэ цепліцца, на жаль. Таму што, калі мы не падымем хвалю, ДМ-сілы, і, можа, тыя асобкі, пра якіх я толькі што казаў, пачнуцца дзве рэчы. На ўзроўні дыпламаты поўнае замоўчванне ўчынку Статкевіча і адначасова хваля хэйту ад фрыкаў, пакрыўджаных або незадаволеных па нейкай прычыне Статкевічам, якія пачнуць дружна асуджаць гэты ўчынак. Пэўныя асобы, ацаніўшы сітуацыю і прыйшоўшы да адзіна правільнай для іх высновы, падтрымаюць гэты хейт ад карысных ідыётаў і выведуць яго на новы ўзровень і ператвораць учынак Статкевіча або у дурную выхадку старога чалавека, або навешаюць на яго здраду, баязлівасць або страх браць на сябе адказнасць за апазіцыйны рух у эміграцыі. І тады мы убачым другога фрыка пасля першага джентльмена. Таму нават калі вы не прыхільнік Статкевіча, вы скарыстаеце яго ўчынак як працоўны кейс. Грамотна адыграўшы і як і можна атрымаць палітычныя ачкі. Натуральны дывідэнт. Это я звяртаюся да палітыкаў. Которых я сярод нашых ДМ-сілаў
на жаль, не бачу, але я кажу про афіцыйныя дымсілы, якія ездзяць, фотаграфуюцца на розныя еўрафоруме і мерапрыемства. Ну, дадам, што ніхто не робіць са Статкевіча героя, але ігнараваць і адмаўляцца прыняць яго ўчынак таксама нельга. Ну і гэта ўсё, што я хацеў сказаць сёння на гэты конт. Я буду вельмі вам прызнательны, калі вы па ходу прагляду гэтага фільма будзеце пісаць каментары, выказвацца, каб была видна наша позиция, что вы думаете по этому поводу. Вось. Я, у принципе, могу, сябры, завершать и почитать ваши комментарии со своего другого гаджета. Статкевич нанес удар по Америке, они согласились нарушить права людей вместе с Лукашенко и насильно лишать их своей страны. Пусть Луку к себе насильно эвакуируют. Многие вопросы объяснялись. Привет и всем. В качестве кого Тихая будет делать эти заявления и вообще какой у нее официальный статус в этих путешествиях? Сябры. На конт Светланы Георгиевны я вам скажу одно, что покольки яна ездить по свету, покольку з ёй размаўляюць заходнія палітыкі, ну, наколькі яна можа гэта рабіць, таксама гэта пытанне, ну, насамрэч пытанне, но калі, напрыклад, яна таким чынам, як яна выбівае візы для ўсіх беларусаў, як яны там двигаюць, рухаюць іншыя там нейкія праграмы, і калі яна для таго, каб набраць палітычныя ачкі, пралабуе гэтую тэму і агучыць тое, што я тут сказаў, ну, гэта можа быць у нейкай ступені зробіць яе палітыкам, я не ведаю. Я учора глядзеў кавалачак інтэрв'ю на «Жыццё Маліна», там, где Мікіта Мілказёраў, уж не ведаю, з якой мэтай, запытаўся у Розы Турарбекавай, ну, типа, а хто мацнейшы палітык, як вы думаеце, Ціхановская ці Лукашенко? Ну, чым, канешне, мяне рассмешыў. Так что я думаю, что ім усім гэта трэба рабіць, каб хоць як-то рэабілітавацца, потому что і той же самы Ціхановскі, мяне вельмі цікавіць, чаму ён ездзіць по всему свету, там нешта кажа там за беларусаў, и дайте там, вообще непонятно по какой схеме, потому что я им задавал официальное пытание, мне сказали, что он ездит как приватная особа, але як приватная особа трапляе ў Белы дом, трапляе во французские кабинеты. Гэта мне не зразумела. Наконт таксама фінансавання, мне сказали, что собирают диаспоры. Ніхто мне з дыаспоры не сказаў, что там были нейкія размовы про грошы, их там наоборот ледзьве там, ну не то, что не сілком, ну там запрашаюць, прыходзьце, Сергей приедзе. Ну. Вось, так что неяк так. Читаю далей ваши комментары, сябры, а пока читаю, прошу вас ставить лайки, распаўсюджваць видос. Сергей, а кто эти встречи и организует, если не вечерка курильщик? Как-то говорил, что всем этим занимается МИД Литвы. Ну, не могу вам сказать. А, встречи в Америке или в Литве? Что-то, блин, не понял я. Я не знаю, кто организует встречи в Америке, но это для меня вельми дивно. Вельми дивно, ладно. Сегодня у нас все-таки Микола Статкевич, а Сергей, конечно, да. Привет и всем. Так что и вогуле, коли брать в качестве кого, да вообще, я как подумаю, что вот я глядел расследование, значит, польских даследчиков по Мельниковой,
У іх яны беруць, значыць, у кіно у сваё у якасці там экспертаў Латушку, яны беруць Азарова, яны беруць Стасю Гліннік. Па-першых, вы знаеце, што гэта лукашысты, да? А Настя Гліннік даўным-даўно з'ехала з Беларусі, а потым Белсат, наш любимый Белсат, самае аб'ектыўнае тэлебачанне, яны запрашаюць у якасці эксперта Лівончыка. Я уже 100 раз сказал, кто он такі, да? Кто его зять, кто его батька. Все лукашисты, карацей, сябры. Тому да, и у меня великое пытание. Я думаю, что мы тут 5 год и сидим, потому что у нас нами там кіравали лукашисты, и тут кірують лукашисты. Окей, сябры. И на пасашок навіна. Рух Каліноўцы у Варшаве правядзе сесію стратэгічнага планавання. Я вам скажу, что я калі прыйшоў з вязніцы, я просто был в захапленні ад палка Каліноўскага, і тады спадар Кабанчук даволі часта казаў у эфірах, і даволі часта казалі і украінскія эксперты, і украінскія вядоўцы навін, што ёсць магчымасць, абмяркоўвалі магчымасць увахода каліноўцаў у Беларусь. Это незвычайна натхняла. І, канешне, я преклоняюсь перед подвигом беларусаў, якія там гінуць, рызыкуюць сваім жыццём. Асабліва чамусьці мне запала ў душу Маша Зайцева. Дык вось, якая пагібла напрыканцы мінулага года, падаецца, ў снежні. Каліноўцы, якія прысвяцілі сябе місіі змагання супраць расійскай імперыі ў Беларусі, ва ўсім свеце і аднаўлення поўнай нацыянальнай дзяржаўнай незалежнасці беларускага народу правядуць 12 кастрычніка ў Варшаве сесію стратэгічнага планавання. Гэтая важная сустрэча збярэ некалькі былых ваяроў палка Каліноўскага, а таксама грамадскіх актывістаў і валанцёраў, якія дапамагаюць палку Кастуся Каліноўскага выконваць яго задачы. На мерапрыемстве плануецца абмеркаваць тое, што адбываецца цяпер у Беларусі і вакол яе, абмяняцца ідэямі і думкамі, запланаваць далейшыя дзеянні падчас вайны, цывільнага жыцця ці варыянту чорнага лебедзя. На сесіі будуць выкарыстоўвацца метадалогіі сумеснага планавання, дыскусіі ў рабочых групах, практыкаванні па планаванні сцэнарыяў і вызначэнні прыярытэтаў. Вынікі сустрэчы будуць улічаны ў стратэгічнай праграме і аператыўных планах руху Каліноўцы. Рух Каліноўцы пачынае новую главу сваёй гісторыі, і гэтая сесія па стратэгічным планаванні мае вырашальнае значэнне для забеспячэння эфектыўнасці, актуальнасці і устойлівасці арганізацыі. Каліноўцы фармуюць нацыянальна свядомую і салідарную супольнасць, якая абароніць інтарэсы беларускага народу. Сябры, калі вы захаціце далучыцца да гэтай сустрэчы, задаць пытанні, у апісанні я аставлю мыла, e-mail адрес. Вось, і на гэтым, паважаныя сябры, я думаю, што сказаць вам hasta la vista, до відзення. Мы сёння, тое, што мяне вельмі турбуе, я вам сказаў. Хачу параіць вам на Фейсбуке чытаць такога аўтара Олега Барадзіна. Ён піша вельмі слушныя рэчы, длінна, але вельмі грунтоўна і вельмі з вялікай смыславой нагрузкай. Я іх з тымі, што згодны з яго пастамі, я іх выкарыстоўваю у сваіх нават і сегодня. Вось, хачу так сама падзякаваць усім тым, хто дапамагае мне донатамі. Гэта для мяне вельмі важна. І ёсць людзі, якія мне пераводзяць там па $100, і таму я вырашыў, дзякуй вам вялікі. Я разумею, што, значыць, у вас ёсць магчымасць, і у такім разе
не ведаю, як бы, што падзякаваць такіх людзей, якія лічаць мой труд важным і маюць, што самае галоўнае, маюць магчымасць у такіх памерах мне дапамагаць. Я зрабіў мерч, кружкі з выявай народнага рэпарцёра. Усіх прашу, самае галоўнае для мяне, сябры, гэта вашы лайкі, рэакцыі, гэта вашы каментары. Дзякуй, што вы са мной сёння былі у гэтую нядзелю. Да сустрэчы. Хутка ўбачымся. Жыве Беларусь, Божа храні Амерыку, нех жыве Польска, ну і, канешне, слава Украіне.